знаць, можа яцвягі сапраўды хавалі ў тых каменных магілах, але мы нічога не можам прапанаваць, бо мы не ведаем абрада. А в гэтых каменных курганах звычайна мы сустракаем з вами крэмацыю, трупаспаленне. А это вот чарговы міф гуманітарнай навукі, археалогіі ў першую чаргу, што мы ведаем, як жылі, які быў абрад і ўвогуле як выглядалі, што гаварылі, думалі паганцы, язычнікі. Вот мы поглядим на эту кучечку спаленных косточек и уже ведаем, мы христиане все ж ведаем, разумеете, вот як яны гэты гадко жили, неправильно жили до нашей вот этой вот христианской нормальной веры. Только поглядевши на эту кучечку спаленных косток. Больше того, калі была створана ў 1957 годзе міжнародная ятвярская экспедыцыя з цэнтру ў Беластоку, якая аб'яднала спецыялістаў Польшы, Швецыі, Эстоніі, Латвіі, Літвы, это Савецкага Саюза атрымоўваецца, яны сапраўды вельмі шмат зрабілі. Вельмі шмат знайшлі. Але ў 1982 годзе, падсумоўваючы на сваёй канферэнцыі, развялі рукі і сказалі: но мы нічога не можем сказаць пра яцвяг. Вот нібыта яны былі, нібы мы іх бачылі, мацалі іх, трымалі, вот і зноў мы нічога пра іх не ведаем і не можам сказаць. Так вот, што высветлілася, у той зоне, якой нібы гісторыкі і археолагі рассяляюць яцвягаў на падставе ускосных ці дакладных пісьмовых крыніцаў, высвятляецца, што амаль ад 7-го стагоддзя да канца 11-го стагоддзя была так званая пустэльня асаднічая. Па прычынах геаграфічных, катаклізмаў геаграфічных народ адселіўся з этой зоны. Можа, там у лесах і жылі якія-небудзь людзі, але мы не можам злавіць паселішча іх, мы не можам злавіць ніякіх слідоў, якія маглі бы нам характарызаваць матэрыяльную культуру насельніцтва той зоны, дзе мы нібы расселілі гэтых яцвягаў. Вот уявіце себе, мы говорим, что вот тут жили яцвяги, ну, як на Немного ехать, альбо под Волковыском. Але у 9 стагоддзі там не было паселішча в этой зоне нібы. І тоді цікаво, а яны, можа, на дрэвах жылі? О, я так не подумал. Ёсць же такія людзі, які хочуць на дрэвах жыць. А может, они так на этих баллончиках таких вот поветранных жили. Ну, вы знаете, можно все, что угодно. И коли Алексей Кибень, молодой белорус, яцвяг хутчэй за все так само было. Все боялись браться за эту тему. В Беларуси я только ведаю, каля 6 спробаў нібы написать диссертацию про яцвягаў, скончыліся пасля месяца роздумаў, калі давалася, ну, як бы навуковае кіраўніцтва дае месяц падумаць і прыходзі. Прыходзілі, казалі, не будзем. Но аргументацыя была, крыніцаў мала, ну, карацей. А потым, так все вядома, што мы тут новага напішам. Ну і апошняе самае было цікавае, это же літоўская, хай літоўцы пра гэта і пішуць. Но парадокс заключаецца в тым, што літоўцы таксама пра іх не пішуць. Пісалі толькі палякі, але выпісаліся, я вам сказал. Ну и расейцы, они пишут про все. Так что в этом меня не удивляет. Расейцы только попросили, напишут вам про все. И они знают все, бо они на простке размовляют с этим, как называется, веды. С ведами размовляют на простке, там и они пишут про все. Так вот, коли Алексей Кибень браўся за гэтую працу, вот ён сутыкнуўся з тымі праблемамі, якія я вам акрэсліў. Але навука, яна і заключаецца в навука. Што калі, наадварот, нам чагосьці невядома, то нам хочацца яшчэ больш даведацца. І калі малаінфарматыўная крыніца або малавікія крыніцы, значыць, праблема не ў крыніцы, а праблема ў нас, творцаў, даследчыкаў. Мы павінны мяняць метадалогію. Мы павінны трошечки інакш паглядзець на працэсы, якія тут адбываліся. Мы павінны інакш паставіць пытанне, бо навука это не адказы. Яшчэ одна вам подсказка: не бойтеся займацца гісторыяй. Не бойтеся займацца мінулым. І не слухайце ніколі якіх там аўтарытэтных прафесійных даследчыкаў. Навука гэта не пошук адказу. Гэта ставіць пытанне.
сапраўдны навуковец, культурны навуковец і этычны навуковец, ну незалежна ці вы маеце дыпломы, татуіроўкі, доктара гістарычных навук ці што-небудзь яшчэ, гэта здольнасць паставіць пытанне. І калі ад колькасці пытанняў і залежыць аб'ём нашых ведаў. І галоўнае навучыцца иметь жаданне ставіць пытанне. І ківень паставіў. Ну калі вот все гэтыя праблемы не адпавядаюць, то хто яны тады гэтыя цвягі? І першае, што варта нам зрабіць пасля того, як мы паставім такія пытанні з вами, гэта паглядзець, а як навукоўцы на падставе якіх тэарэтычных поглядаў гэта інтэрпрэтавалі. І калі мы вернемся на пачатак, то высвятляецца, што мы весь час шукалі з вами, а знайсці не маглі. Балцкае племя, дастаткова маналітнае, выразна адмежаванае ад суседзяў, якое валодала агульнасцю паходжання, асаблівай мовай, культурай, тэрыторыяй і саманазвай. І мы яго не знайшлі. Але летапісец, які пісаў у Кіеве ў пачатку 12 стагоддзя пра паходы Яраслава, пра паходы Владзіміра, а летапісец, які пісаў у Галічы, у Брэсце, магчыма, у Драгічыне над Бугам гісторыю Данііла Галіцкага Романовича, пісаў пра яго, якія сапраўды існавалі і жылі. Вось аналіз паказвае, што мы з вами маем дачыненне з так называемой ментальнай геаграфіяй. Мы маем дачыненне з вами хутчэй з назвай, якой потым мы знайшлі народ. А правда палягае хутчэй за ўсё, то есть адзін з выйсцяў, адна з канструкцый палягае на тым, што Владимир і Ярослав, калі ў канцы 10-го і пачатку 11 стагоддзя хадзілі на яцвягаў, яны не хадзілі на некае паганскае, язычніцкае, балцкае ці літоўскае племя, а хадзілі на сваіх канкурэнтаў. Бо кантэкст таго часу, і можете себе уявіць, якая была слабая заселенасць таго перыяду, але трэба ж было хадзіць кудысьці на кагосьці для того, каб мець эфект. Бо кожны з нас, правда, глядзіць адзін з лепшых фільмаў на свеце «Гульня тронаў», ось, і «Вікінгі», і можете себе уявіць, што значыцца схадзіць у паход вайсковы. Гэта колькі трэба высілкаў, якая лагістыка павінна быць. І проста ісці у дзікія лесы гарадзельшчыны, пушчы, з Кіева. Сёння да Кіева дайсці месяц ісці, ці колькі трэба, нават пры сучасных нашых варунках паэта. Значыцца, калі Владзімір альбо Ярослаў планавалі свае паходы, яны мелі мэту больш значную. Значыць, яны ішлі з мэтай падпарадкаваць сябе Нёман, рэчку, раку, як галоўны сродак камунікацыі. Мэта была падпарадкаваць Кіеву, Прыпяць, падпарадкаваць Нёман, карацей узяць пад свой кантроль Нёманская, Прыпяцкая, Дніпровскі шлях, які звязваў Балтыку, праз нашае панімонне, Прыпяць і Кіев. І вось тут археалогія нам дае цікавыя матэрыялы. Мы з вами знаходзім арабскае срэбра 10 стагоддзя. Мы знаходзім з вами нават вікінгаўскі меч пад Гродным. Мы знаходзім з вами элементы культуры, якая называецца нарманская. Мы знаходзім з вами гарадзішчы, якія знікаюць якраз пасля гэтых паходаў. Муравельнік, Ваўкавыску, Кульбачына на Шчучыншчыне, Фанаполь пад Бярэсцем, гарадзішчы пад Пінскам, гарадзішчы на Менцы паступова знікаюць. І побач з гэтымі гарадзішчамі раптам узнікаюць новыя. Ваўкавыск, Бярэсце, Пінск, Гродно, то есть гарады появляются. Теперь звязывайте это логичный ланцужок. Выправа киевская на Панёмане мае за мэту взять под контроль Нёманско-Прыпяцкі международную камунікацыю. Значит, до гэтага яна функцыянавала, хтосьці яе кантраляваў. І вось якраз так у Киеве назвалі тых, хто кантраляваў, яцвягі. Яцвягі першапачатковыя з пункту гледжання Алексея Кібеля
гэта так званае берагавое братства, можна назваць банда, можам назваць як захочаце, але ў двухкосці берагавое братства на чале з некім нарманскім конунгам альбо некалькімі конунгамі, якія кантралявалі, паўтараю яшчэ раз, гандаль паміж Балтыкам, Чорным морам, і не толькі вядомы нам зварак грэкі, і не толькі заходнедзвінскі, не толькі волжскі гандлёвы шлях пераціналі ўсходнюю Еўропу з поўначы на поўдні, і нашы панёмані, і наш нёма. А потым высвятляецца, што ў сённяшніх нават імёнах ісландскіх вельмі распаўсюджана імя Ятварг. Падобна, разумееце, этымалогія у скандынаўскіх імёнах існуе да сённяшняго дня. У летапісах мы сустракаем калбях, варях, там, здаецца, яшчэ хтосьці трэці быў, і ятвях. І чамусьці вот этих варягаў, калбягаў і бурягаў некіх акрэсліваюць все аднадумна, што гэта ваенізаваныя гандлёва-бандыцкія атрады на чале з нарманамі, вікінгамі, якія сидзелі і абслугоўвалі і кантралявалі шляхі. І толькі яцвягі, якія гучаць як калбягі, варягі, яцвягі, раптам зрабіліся вот этим літоўска-прускім ці якім-небудзь народам. І што цікава, цяпер вельмі лагічна сталі укладвацца матэрыялы, якія знаходзяцца падчас раскопак і знаходзіліся на гарадзішчы беларускага панёмання, і не толькі, і літоўскага, і польскага паазер'я сувальскага. Асабліва, здаецца, палякі знайшлі адзін з галоўных і важнейшых цэнтраў гэтых яцвягаў. Гэта археалагічны комплекс Шурпілы. Вот уже Шурпа. Уже некое зноў такое, правда, не класічна балтская, літоўская, эстонская, а некая там есть мілагучнасць некого такого нашего беларускага шур. Ну, пілс уже добавілася літоўская тэрыторыя, гарадзішча в літоўскай мове сучаснай. І потым яно славянізавалася і сталася Шурпілай. Гэта вялізны археалагічны комплекс, дзе нарэшце знайшлі пахаванні першыя. Але што цікава, матэрыял Шурпілаў археалагічны амаль такі ж самы, як з муравельніка, з ранніх слаёў Гродна, Ваўкавыска, то есть всіх наших гарадзішчаў. Гэта наканечнікі стрэлаў, мечы, дзіды, усе аднолькавай тыпалогіі, то есть якія выкарыстоўваюць прафесійныя ваяры. Не дзікія племёны, якія, можа, толькі жалеза ўбачылі ў мульціках дзе-небудзь у 13 стагоддзі, а хадзілі на медведзя, як нармальна хадзілі з голымі рукамі, як то вот, разумееце, археолагі знаходзяць узбраенне прафесійных ваяроў. І датуецца гэта канцом 10-го, пачаткам 11-го стагоддзя. Цяжка сябе ўявіць, нават будучы з фанатам яцвягаў такога балцкага паходжання, цяжка сябе ўявіць, як бы не сканцэнтраваны, без заплечча дзяржаўнага ці, скажем, больш моцнага, можна было бы набыць і купіць меч паўночнаеўрапейскі, які быў знойдзен выпадкова пад Гродна. Ну, мы сёння, калі нават перанесемся, давайте ў сённяшнія аграгарадкі. Цяжка сябе ўявіць, каб з кожнага аграгарадка без падтрымкі ўсёй сям'і альбо калгаса старшыня гэтага аграгарадка ці калгаса мог купіць бы себе добрый Land Rover. Вот на Жигулі ему еще розуму хопіць і грошай. Ну, сваіх уласных. Альбо не Жигулі, што это самая лепшая машина на свеце. Ну, это Джили. О, Джили. Треба паглядзець як-небудзь. Разумееце, гэта першае. Но самае цікавае, былі знойдзены першыя пахаванні гэтых нібы яцвягаў у гэтых Шурпілах. Яны былі трупапакладанні. Правда, былі знойдзены і трупаспаленні. Дык вось, першыя генетычныя даследаванні, я уже баяўся пра генетыку казаць, пацвердзілі, што шкілеты 12 стагоддзя Шурпілаў маюць той самай ж хаплагрупы, характэрныя для балтыцкага рэгіёну. І менавіта скандынаўскага. Менавіта бліжэй да нарманска-варяжскага. І супадаюць з такімі ж самымі хаплагрупамі тых жа самых пахаванняў, тых жа самых нарманаў в Ірландыі, Шотландіі, Нармандіі.
Не. Навошта нам быть викингами? Навошта нам быть викингами? Мы же славяне. Нас литовцы захопили, мы можем так на свет сказать. Но что цікаво, что хронология вот этой паселішча пачынае сапраўды функцыянаваць з пачатку 10 стагоддзя. І не так, як раскінута было, а менавіта сканцэнтраванымі цэнтрамі, гарадзішчамі. Тут, конечно, можа паўставаць пытанне, а што яны тут шукалі, гэтыя бедныя вікінгі, а чым яны гандлявалі? І навошта ім было это ўся наша дзіч? Ці наша гэта ўсё? Я вам адкажу. Русь, якую мы таксама з вами, не бойтесь ўжываць да нас слова Русь, гэта папросту тое ж самае, это адна з групаў гэтых ваяроў, якая перамагла ва ўсходняй Еўропе. Яцвягаў і падобных. Трагедыя Рагвалода – гэта пачаткі нашай крывавай беларускай гісторыі, але ў той жа час трагедыя Рагвалода – гэта трагедыя аднаго з родаў нарманаў, які прайграў папросту канкурэнцыю, значыць, проста прайграў маладзейшым, мацнейшым і сільнейшым. Дык вось галоўным заняткам і яцвягаў, і Русі это была гандаль невольнікамі. Галоўным таварам і Русь кіеўская, пабудаваная на гандлю рабамі, невольнікамі на рынках Візантыі, Пярэдняй Азіі і Цэнтральнай Азіі. За гэта плацілі агромныя колькасці дырхемаў срэбра, якое мы знаходзім у скарбах потым. Але і гэта было не самае каштоўнае. Самае каштоўнае былі павалокі. Як ён? Што гэта? Шоўк? Так, здаецца. Вот гэта зусім уже было самае шикарнае. І разумееце, калі мы знаходзім такія эксклюзіўныя археалагічныя рэчы, як, напрыклад, на нашых гарадзішчах, яны якраз нам і характарызуюць такое грамадства, якое яшчэ не скансалідавана дзяржаўнай уладай, але ўжо мае лідара, мае ідэю і аб'ядноўваецца менавіта супольнай дзейнасцю. І ось паходы Владимира Ярослава в канцы 10-го, пачатку 11-го і праз 11 стагоддзя гэта быў фінал першых яцвягаў тых берагавых братоў на чале з нарманамі. Але прынцып ментальнай геаграфіі заключаецца ў тым, што вынішчаючы нешта, інтэлектуал, які піша, бо народ у той час леніўся чытаць, ён умеў чытаць, все умелі чытаць яшчэ тады ў 11 стагоддзі, толькі леніліся. Для этого прасілі монахаў чытаць, як Бона чытала Зігмунту Аўгусту, таксама, я ж вам расказваў, Длугаша. Дык вось кіеўскі інтэлектуаліст, калі пісаў летапіс, ён павінен быў, калі ўжо Гродна было падпарадкавана Кіеву, увайшло ў склад Кіеўскай Русі. Дык вось весь рэгіён, які калісьці кантраляваўся яцвягамі, пачаў называцца яцвягі. І насельніцтва, якое пражывала ўжо ў 13 стагоддзі тут, это ўжо не былі тыя вікінгі. Яно для інтэлектуалістаў крыніца, самі яны сябе так не называлі. Да нас дайшло як яцвягі. І вось чарговая такая праблемка, не праблемка, таямніца, не таямніца. А кім былі тыя мясцовыя ў 13 стагоддзі, на якіх хадзілі з такім жа поспехам? Крыжакі ў канцы, палякі, Русь, Міндаў з Руссю, самі літоўцы, пішацца там паходы, хадзілі на гэтых нібы яцвягаў. Дык вось насельніцтва, гэта археалогія пацверджана, была мешаная. Это было тое старажытнае, назовем, балтаславянскае насельніцтва, якога інтэлектуаліст у Галічы, у Кіеве ў 13 стагоддзі назваў як яцвягі. І гэта прыклеілася ўжо да гэтых яцвягаў, і яны знікаюць з гісторыі нашай не столькі праз тое, што племя было вынішчана, а пра тое, што адбыліся працэсы хрысціянізацыі, акультурацыі, адаптацыі, асіміляцыі. Папросту тая частка заўсёды пэўных тэрыторый насельніцтва, якая не здольная стварыць некую палітычна-адміністратыўную структуру, яна ўваходзіць у склад больш магутнай
некая структура і там размываецца. Але традыцыі захоўваюцца. І калі ў канцы 17 стагоддзя пад дварцом Дятлавым елі, а яшчэ ў 20 стагоддзі там сапраўды пражывалі гэта дзятлаўска-зельскія говоры, не славянскія. Мы маем дачынення ўжо з перасяленцамі 14 стагоддзя, калі актывізуюцца крыжацкія наезды на тэрыторыі Прусіі, Жмудзі і нашай умоўнай Яцвягі. І гэта пацверджваюць лінгвістыка, гэта пацверджвае ўжо тапаніміка. Калі, напрыклад, у асяроддзі славянамоўных тапонімаў мы маем такія, правда, выспачкі тыпова неславянскія. Гэта пацверджвае археалогія, гэта пацверджвае логіка, звыклая логіка.